Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Прийміть асалоду слави вашої, складаючи подяку Богу, який покликав вас до небесного володарства. Аллилуйя! Гэтымі словамі антифона на выход распачынаем святую імшу у другую великодную нядзелю. Сённяшняя нядзеля таксама называецца нядзеля Божай міласэрнасці. Таму у асаблівы спосаб молімся аб гэтую Божую міласэрнасць для тых, хто яе найбольш патрабуе. Вітаем у нашай парафіяльнай супольнасці ксяндза місіянера, ксяндза Анджея Ганчара, які дзеці у вас канікулы і летам распачнуцца. У ксяндза Анджа вже трошки распачаліся канікулы, можете яму трошки пазайздросціць. Вітаем шчыра, які будзе разам з намі сёння маліцца. Падчас гэтай святой імшы я малюся ў інтэнцыі Діаны Бранчэль, якая сёння дзякуе Пану Богу за 17 год свайго жыцця, за атрыманыя дары і ласкі, з просьбай в далейшым Божым благаслаўлення Пецы Маці Божай для яе родных і блізкіх. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Думкою, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прощення святейших, завсёды Пану Марію, усіх ангелів і святих, Няхай змилуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Тебе прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалы Твоей. Пане Боже, Благодар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworuч Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwale Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Боже, бесконце милосердный, Ты про штогодовое святкование Великой Ночи оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе, повеличь у нас свою ласку, как мы глубей спостигли велич хросту, яким были охрещенные. Могутность Духа, яким были отродженные, и коштовность крови, якой были откупленные. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вічные. Читання кніги «Дзеяў апостолаў». Усе тыя, хто паверыў, былі адзіныя сэрцам і душою, і ніхто не называў уласным нічога з маёмасці сваёй, якая належала яму, але ўсё іх было супольнае. Апостолы з вялікай моцаю давалі сведчанне пра ўваскрасенне Пана Езуса, і ўсе яны мелі вялікую ласку. Не было сярод іх нікога, хто б цярпеў нястачу, бо ўсе, хто валодаў зямлёю або дамамі, прадавалі іх і прыносілі грошу ад продажу, і клалі да ног апосталаў, і раздавалася кожнаму паводле патрэбы ягонай. Гэта Слова Божае. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность Ягоная. Няхай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная. Няхай скажа цяпер дом Аарона, навеки милосердность Ягоная.
Няхай скажуть тыя, хто боится Пана, навеки милосердность ягоная. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Правица Пана узнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвящать справы Пана. Моцно покарал мяне Пан, але на смерть не выдал. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинил гэта и дивное, но у вачах наших. Вось день, яки Пан учинил, будем радоваться у им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки милосердность ягоная. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, кожны, хто вірить, що Єсус єсть Месія, від Бога народжений, і кожны, хто любить того, хто народив, любить і народженого від Бога. По тим познаем, що ми любим дітей Божих, коли любим Бога і заховуємо заповіді Його. Бо любов до Бога єсть у тим, каб ми заховували Його заповіді, а заповіді Його не з'являються тяжкими. Бо усё, що народжено від Бога, перемагає світ, і гэтай перемогой, якая перемогла світ, єсть наша віра. Хто ж перемагає світ, коли не той, хто вірить, що Єсус єсть Сином Божим? Єсус Христос прийшов праз воду і кров, і праз Духа, і не тільки праз воду, але праз воду і кров, і Дух свідчить про Його, бо Дух – гэта правда. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ти повірив тому, що бачив мене, каже Пан. Щасливі ті, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя, ад страху перад юдэямі прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя, на кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаша з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу:
Дай сюды палец твой и поклади на руки мои. Дай руку твою и уклади у бок мой. И не будь неверуючим, але веруючим. Тамаш, отказываючи, сказал ему: Пан мой и Бог мой. Езус каже ему: Ты поверил, Тамаш, тому, что убачив меня. Щасливые тыя, хто не бачыў, а паверыў. Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэта ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючы, вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Детей запрошаем bliżej, bliżej, bliżej. Не боимся. Хто сьогодні уважливо слухав Євангелія? Про що сьогодні акція там відбувається, історія, де відбувається? Про кого ми сьогодні чули у Євангелії? Про Єсуса Христа. Про Єсуса, добре. І що там Єсус, куди приходить, до кого? Апостолів Добре, і що вони там роблять? общаються. Да, розмовляють. Добре, приходять до апостолів Єсус 2 рази. Перший раз не було з ними апостола Тамаша, другий раз уже був Тамаш. Але добре, приходять куди? Апостоли десь були на вулиці, десь сиділи в парку, возле фонтана, у огороді, де вони були? Собравшися, напевно, були у якимсь домі. Не говориться, який це був дом, великий чи малий, але написано було, і гэта двойчы мы чулі, што дзверы гэтага дому былі зачыненыя. Зачыненыя дзверы дому. Сёння, калі выходзілі ў касцёл, мама і тата дзверы зачынілі на ключ ці не? Зачем? Чтобы никто не прорвался домой. Молодец, Сашка. Чтобы никто не прорвался домой. Когда вечером ложимся спать, двери зачиняем, закрываем двери или нет? На работу родители уходят, закрывают двери? Да. Вы когда дома одни остаетесь, двери закрытые или открытые? Если они пойдут в магазин, они меня закрывают, если они пойдут в магазин. Ну, понятно. Закрывают, да? А закрывают для чего? Чтобы кто-то не зашел и не украл. Супер. Добре. Хорошо. А коли, например, приходит к нам домой почтальон, звонит у звонок и говорит, что вы выиграли электросамокат. Откроем двери или нет? Чего? И что? Посмотрел бы в глазок и не открыл бы? Но если он был бы незнакомый, я бы и не открыл. Не открыл. Добре. Хорошо. Пускай будет не почтальон, пускай будет неведомым. Хтось из наших знайомих, наприклад, бабуля приехала в гости. Откроем двери? Но сначала надо посмотреть в глазок. Супер. Сначала треба поглядеть, ці гэта бабуля сапраўды. Добре. Але адчынім, напэўна, дзверы, калі ведаем, што штосьці, ці, скажем, почта якасьці прыйшла, ці, напрыклад, бабуля приехала в гости, то адчынім гэтыя дзверы. І сённяшняе Евангелие вучыць нас, калі мы павінны закрыць дзверы, закрыць альбо адчыніць гэтыя дзверы, але дзверы незвычайныя, не такія, як дома, не такія, як у касцёле бачым, на ключ, але дзверы нашых вачэй, нашых вушэй, нашых вуснаў і нашага сэрца. Бо не заўсёды нашыя вусны павінны быць адкрытыя. Калі хтосьці каго абгаворвае, асуджае, нашы вусны павінны быць закрытыя. Мы ў гэтым не павінны ўдзельнічаць. Бо калі нашы вусны адкрытыя, то мы адкрываемся на зло. Калі штосьці дрэннае слухаем, таксама адкрываемся на зло. Калі штосьці дрэннае назіраем, бачым, адкрываемся на зло. А калі яшчэ і гаворым нешта дрэннае, таксама адкрываемся на зло і ўпускаем гэтае зло да нашых сэрцаў. Таму сённяшняе Евангелие вучыць нас, каб мы сапраўды былі, зачыніўшы гэтыя дзверы на штосьці дрэннае, злое, скажем, што нас палохае, можа адводзіць ад Бога, але каб нашыя сэрцы, нашыя вусны, нашыя вочы, нашыя вушы былі адкрытыя на добро. Каб мы
змаглі і ўмелі зрабіць пэўную заўвагу, каб мы змаглі убачыць патрэбу чалавека, адкрыцца на яго, каб сапраўды Богам жыць. Сёння перажываем нядзелю Божай міласэрнасці. У касцёле там вісіць абраз, там, калі прайсці, то убачым Езус міласэрны, з ягонага боку выцякае вада і кроў. Гэта две, скажам, як сімвал таго, што хрост абмывае чалавека, а Еўхарыстыя дае чалавеку жыццё. Хлеб і віно, якое падчас кожнай святой імшы становіцца целам і крывёю Езуса Хрыста. І спажываючы мы маем жыццё вечнае. Таму сённяшняя нядзеля, асабліва нядзеля Божай міласэрнасці, калі мы молімся і просім міласэрнага Бога, каб удзяліў патрэбных нам ласку, каб удзяліў нам гэтай Божай любові, Божай міласэрнасці, каб гэтую міласэрнасць, Божую міласэрнасць мы маглі распаўсюджваць, ёй жыць, каб нашае сэрцы, нашыя вусны, нашыя вочы былі адчыненыя на Бога і на бліжняга. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Зайца народжана перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворана, адзінага суднага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Он дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення, зышоў з неба і ўцалавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророку. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешання памерлых і жыцця. Праз Езуса Хрыста, які памёр і воскрос, каб падарыць нас вечным жыццём, узнясём да Бога супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб воскресенні Хрыста. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны сведчылі аб воскрослым Хрысце. Цябе просім. Молімся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Цябе просім. Молімся за тых, каго Дух Святы адарыў сваім выключнымі дарамі, каб сваім служэннем яны заахвочвалі ўсё больш людзей да веры ў Хрыста. Цябе просім. Молімся за людзей, якія страцілі надзею, каб уваскрослы Хрыстус адарыў іх асаблівай ласкай. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ў штодзённым жыцці з веры чэрпалі сілы для жыцця ў сходзе і любові. Цябе просім. Молімся патрэбныя ласкі, Божае благаслаўленне аб апецы Маці Божай для Дзяны Бранчэль, якая сёння адзначае свой дзень нараджэння. Цябе просім. Міласэрны Божа, дзякуем Табе за ўсе дары Тваю дабрыні і просім, навучы нас годна іх выкарыстоўваць праз Хрыста Пана нашага. Я душе
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими веру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Милосердный Отче, прими дары Твоего народа, и одруженный про сакрамент Христу, ученика всех, кто праз визнання віри і хрост, отримав новое життя, досягнули вечного щастя, праз Христа Пана нашого. Пан з вами і з Духом Твоим, у гору серце подякуем Пану Богу нашему. Справді годно это и справедливо, слушно и збагавенно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили. А особливо у гэты день больше урочисто обвешали Твою хвалу. Калі Христос был охвярованы, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узял грахи свету и своей смертью перемог нашую смерть, вернувши нам життё праз свое з мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспинно ускликаючи. Сапраўды, Божа, Ты святы, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа. Дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру, тому едности с усим костелом. У найсвятейший день з мертвых повстания Пана нашего Иисуса Христа, праз Его покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и кров'ю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які наказал нам здійсняць гэтую таямницу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб и подяку Тебе складаючы, благословил, ламаў и раздаваў своим вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вечеры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Владе Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominaючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресіння і в небовшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, кабы мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбранікамі Тваімі, найперш найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі праз заступніцтва, якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою, о добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Божа, Ойче усемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злого, дай ласкава супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавцу нашого Єсуса Христа. Бо Твоє владарство. Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Боже, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Єгоною. Пане, я не вартий, я б ти вийшов до мене, але скажи таке слово, і будь здорова душа. всемогущий.
надію має. Мой Бог одратив моє серце знов, мене ён не осуджає. Коли не впевнений в чимсь я, мене ён потримає. Мой Бог со мною побачив, ніколи не покидає. Ён звалив світ, ён надав життя, і люд надію має. Мой Бог одратив моє серце знов, мене ён не осуджає. Коли не впевнений в чимсь я, мене ён потримає. Помилюся, затримаєш, а ти до мене заховаєш. Не змогу я, не осудиш, ти тільки віру в серці обудиш. В моєму серці є сумніння, тільки ти маєш мусик откинуть, я не один, бо ти будеш завсюди со мною. Молимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, ученика, принятый нами пасхальный сакрамент, завсёды был действенным у наших душах, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсафа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенціях этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, яке знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, яке ти сам гэтому дитяті предвизначив. Амин. Душпастырскія аб'явы. Святаружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак звеставання Пана, у аўторак Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у сераду каралевы пабожных школаў, у чацвер каралевы супакою, у пятніцу каралевы апосталаў, у суботу Маці Божай Суадкупіцельніцы, а ў нядзелю а 18 гадзіне Маці Божай Суцяшальніцы. 13 красавіка прыпадае 30-я гадавіна заснавання святым Янам Паўлам II Гродзенскай дыяцэзіі і прызначэнне яго эксцэленцыі біскупа Александра Кашкевіча першым біскупам Гродзенскай дыяцэзіі. Захвочвам да малітвы за нашага пастара і за ўсіх вернікаў нашай Гродзенскай дыяцэзіі. Ахвяраванні, складзеныя ў наступную нядзелю, будуць прызначаны на патрэбы дыяцэзіі. Асобы старэйшыя і моладзь ад 18 гадоў і ўзвыш, которые яшчэ не прынялі сакраменту бежмавання, могуць запісацца на спатканні падрыхтоўчыя да прыняцця дару Святога Духа. Спатканні будуць адбывацца кожную сераду пасля вячорнай святой імшы. Выходзячы з касцёла, можна набыць новы нумар нашай дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Няхай уваскрослы Пан благаславіць кожны дзень вашага жыцця. З нагоды дня нараджэння для Дзяны найлепшыя пажаданні, няхай добры Бог благаслаўляе, а Маці Божа заўсёды мае ў сваёй апецы. На тыдзень працы і абавязкаў з веры прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Аллелуя, аллелуя. Богу небе. Дзякуем Пану Богу. Аллелуя, аллелуя. Все живое,
Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Похваленный Иисус Христос.